Кривые древи і давно разбитый шлях. Я слухаў неба шум, была пора адлёту. Пасля падняўся, моўчкі выйшаў за вароты і апынуўся ў жоўтых сцішаных палях. Пасля падняўся, моўчкі выйшаў за вароты і апынуўся ў жоўтых сцішаных палях. Пайшоў туды, дзе жаласна спяваў гудок зусім чужой зямлі, гудок разлукі. Глядзеў далеч, прагна слухаў тыя гукі, і ні аб чым яшчэ тады не шкадаваў. Глядзеў удалеч, прагна слухаў тыя гукі, і ні аб чым яшчэ тады не шкадаваў. Суворым быў прычал у гэты позні час. У цемраці начной гарэлі папяросы, і ціха трап стагнаў, і хмурныя матросы прыспешвалі, падганялі з цемры нас. І ціха трап стагнаў, і хмурныя матросы прыспешвалі і падганялі з цемры нас. І вось з палёў павеяла такой журбой кахання і былых маіх спатканняў. Плыў без аглядкі я, ужо без нараканняў, на мройны бераг сумнай памяці сваёй. Плыў без аглядкі я, ужо без нараканняў, на мройны бераг сумнай памяці сваёй. Крывыя дрэвы і даўно разбіты шлях. Я слухаў неба шум, была пара адлёту. Пасля падняўся, ціха выйшаў за вароты і апынуўся ў жоўтых сцішаных палях. Пасля падняўся, моўчкі выйшаў за вароты і апынуўся ў жоўтых сцішаных палях. Дякую вам вялікі, што вы... Дякую вам вялікі, што вы сёння завіталі. Вось, мае сябры кажуць, што трэба жыць будучыняй. Ну, некаторыя сябры, а жыць мінуўшынай – гэта глупства, а я вось люблю жыць мінуўшчынай. Таму што, напэўна, гэтая хвароба зарадзілася ў дзяцінстве, калі мяне маленькага праганялі з кухні, дзе дарослыя вілі нейкія свае сур'ёзныя размовы пра палітыку, пра літаратуру. Бацька мяне выганяў, калі слухаў радыё «Свабода», вот, прыкладна на такой радыёле. Вось. Але здарылася са мною шчасце на мяжы стагоддзяў. Я сам залез у гэтую радыёлу. Вось. І сам пачаў жыць мінуўшчынай. Нарадзілася рубрика «Забытыя адрасы». Яна нарадзілася у праграме Сергея Дубаўца «Вострая брама», нарадзілася абсалютна выпадкова. Я ведаў, што 100 гадоў назад, гэта для мяне гучала амаль як 1000 гадоў назад, выходзіла газета «Наша Ніва», яе узначальваў рэдактар Уласаў. Вось ён жыў на хутары Мігаўка. І неяк просто я завернуў на гэты указальнік, дзе было напісана «Мігаўка», нічога не чакаючы ад гэтага завароту. Ну, думаў просто хаця бы пафоткаць, дзе што было. Там я сустрэў чалавека, які цудоўна памятаў Уласава, расказаў кучу анекдотаў пра яго, і у мяне просто нешта шчолкнула. Я зразумеў, што я праз адзін рукапоціск пазнаёміўся з Уласавым. І тое, што было 1000 гадоў таму, насамрэч гэта было учора. Вось. Што такое падкаст «Вечарынка», якую вы прачыталі на афішы, я сам не ведаю. Вось, напэўна, можа быць, гэта будзе першае у жыцці на гэтай планеце падкаст «Вечарына». Карацей, мы будзем слухаць радыё.
Але мы не будем его слухать сумно. Вось, дапамагаць буду я с песнями, якія люблю з дзяцінства у перакладзе Рыгора Барадуліна. І дапамагаць мне будзе Алексей Сидоров, з якім я пазнаёміўся ў Варшаве на Акуджаўскім фестывалі. В адрозненне ад мяне, гэта сапраўдны гітарыст. Вось, мы вельмі... На гэтым Акуджаўскім фестывалі в Варшаве мы вельмі сышліся, спеліся, згумарыліся, давно я так не смеяўся. Я люблю рускіх людзей, з якімі у мяне няма ніякіх рознагалоссяў ні ў культурных густах, ні ў палітычных поглядах, ні ў эстэтычных нейкіх матывах. Ось так, гэта Лёша. Так, ну а Ну а зараз пачнем нашу падкаст-вечарынку. Так. Зараз мы поедем з вами у 30-е гады. У 30-е гады. І таму пачнем мы з Александра Вертинского. Над морем ружовым пьянела весна, и лед зеленила бутелька вина, и томно плыли закоханные пары под жалостный рокот гавайской гитары. Послухай, як гэта было всё давно, и море такое ж, и тое ж вино, здаецца мне, музыка тая ж льецца. Послухай, со скрухай, здаецца мне, не. Мой сябра Усман, завели вас ходы на іншай планете. Жили мы тады, и мы занадто пристали. Мы старые, як хмары, и для гэтага вальса, и для этой гитары, и мы занадто пристали. Мы старые, як хмары, и для этого вальса, и для этой гитары. На гэты забыты адрес я наўмысна збіраўся паехаць прыгожым летнім дзяньком, каб сонца асвятляла наваколле, нібы на засвечаных старых фотаздымках, каб абавязкова на аўтамабілі з адкрытым вакном і каб з магнітафону лілася неверагодна прыгожая музыка тых часоў, калі слова «падблонь» для кожнага беларускага пісьменніка было напоўненае глыбокім сэнсам. У гэтым слове чулася афіцыйнае прызнанне, блізкая рэальнасць вялікіх прэміяў, магчымасць увайсці ў абранае кола савецкіх клясыкаў, ды мала яшчэ што. Якая яркая і жыццярадасная музыка стваралася ў самыя страшныя часы чалавецтва, нібы нейкая адмысловая калыханка для соннага розуму. Тым часам у Амерыцы ўзнаўляе сваю дзейнасць Ку-клукс-клан,
Італія ў захапленні ад сваёй палітычнай навінкі фашызму. Гішпанія гатова ўзарвацца грамадзянскай вайной. Нямецчына звязвае сваю будучыню з нацыянал-сацыялістамі. Сталінскі саюз ужо даспеў да новых ахвярапрынашэнняў, а ўсесветны этэр напоўнены чароўнымі гукамі мажорных факстротаў, за якімі сапраўды можна не пачуць стрэлаў ды стогнаў. Якое ж іншым разам думаеш шчасце, што гэтая жудасць цябе абмінула, і сёння можна адно гуляць у адгрымелую вайнушку, надзеўшы белыя штаны, паехаць у даваенны дом творчасці і адпачынку саюзу пісьменнікаў з гэтай вось ужо амаль нікому невядомай назвай Падблонь. Сёння тых, хто адпачываў тут у пенатах, засталіся адзінкі, а тых, чый адпачынак у сонечнай Падблоне перарвалі доўгімі катаваннямі і тэрмінамі, бадай не засталося зусім. Яе добра памятаюць тыя, хто напрыканцы 30-х гадоў быў дзіцём, дзецьмі пісьменнікаў. Сам я ўпершыню пачуў пра Падблонь ад братоў Вольскіх, Гаральда і Артура, для якіх яна была неад'емнаю часткай дзяцінства. З гарадам Вольскім я сустрэўся летнім пагодным вечарам у Александраўскім скверы. Гутарка ішла пад блёскат вады ў старадаўнім фантане ды лёгкую гаману моладзі, што апанавала сквер. Бесклапотная атмасфера нагадвала даваеннае кіно. Не хапала толькі духавога аркестру. Это каля Пухович 1,5 километра от станции Пухович Падблонь. Вот это был двухпавярховый дом. На первом поверсе столовая, подсобные помещения, на другом зал танцевальный такие, там пианино, рояль стоял. Я пришел в 1938 году домой, и мне сказали, что Кузьму Черного арестовали. Я батьке сказал, что о, Кузьма, дядька Кузьма, ворог народа. И тогда батька мне пощечину за так, это легкую дал. После успокоился, говорит, завтра я таким же ворогом народа буду. И сказал, кто такой Сталин, что за режим. Все, это мне в 1938 году сказал. Сказал, Николе, никому об этом не кажи. Потом меня так и посадить. Ну, тогда тоже так само был скручений спад, зняти з усіх посад. І його, мабуть, спасло те, що він колись в молодості був сам чекістом. Так жили, всі боялися друг друга. Артуром Вольскім я любаваўся. Рымскі профіль, высакародная сівізна, глыбокі позірк. А прані хоць у мундзір з эпалетамі, хоць у шляхоцкі жупан, все будзе дарэчы, без маскараду. Мы размаўлялі ў залітым сонцам фае тэатру юнага гледача, дзе пісьменнік працаваў загадчыкам літаратурнай часткі. Патэфон быў, рояль быў. Вось вельмі хораша, дарэчы, спявала Федя Гняцвет. Наладжвались такие вечеры адпачынку, и так адпачынак быў, але такие вечеры наладжвались, нехто читал вершы, нехто спяваў. Мы там дети пирамиды рабілі, модно было это, такие спортивные. Бильярдный стол велизный был. Я страшенно нарыўся, что аднойчы выйграў крапивы. У бильярд. Великий, сапраўдны бильярд. Крапива добра гуляў. Да. Его в бока было, памятаю, прикладеться так, он сам высокий, и потом он уже трошки стулился, тогда был высокий такие, и киевы полкладе помеж пальцев, и бока такое шерое, такое, ну я бы сказал, пильное такое, такое, и шаруя.
і там навіть ще Тишку Гартнага. На другім паверсі займаў пакой з сынам Олегом, з дачкой. Олесь Дудар там проводзіў сваё апошняе лета перад апошнім арыштам. Сумны такі быў, правда, гуляў трохі ў валейбол, але адчуваў, што вось-вось яго зноў пацягнуць. Ён спадзяваўся, напэўна, як старэйшыя гаварылі паміж сабой, я чуў, што спадзяваўся там адседзецца. Забіралі адтуль непасрэдна Андрэя Александровича. Это было на моих вачах. А там письменники собрались, там речка такая невеликая. И письменники, они вообще были довольно молодые, наважились там рыбу сеткой ловить. И вот Андрей Александрович пошел, и тут как раз его покликали, и все, и он сник. Мы уже дети, подлетки, мы уже ведали, что такое Иосиф Виссарионович, потому что на наших вачах все робилось. И это совсем не веру, когда говорят, что вот верили в счета, это ничего не верили, просто пристосовывались. И мое поколение, это амаль цалком поколение пристосованцев. Той дзень, калі я ехаў у Падблонь, быў пахмурны, не да белых штаноў. Моя машына нібы наўмысна не завелася, і ў электрычцы з магнітафонаў суседняй кампаніі гучала брыдкая расійская папса дня сённяшняга. Але без дадатковага маскараду Падблонь захавала для мяне пасля ўсяго пачутага сваю страшнаватую ауру. Дарма, што былая сядзіба расійскага міністра шляхоў зносін Макеева цяпер увайшла ў межы гораду Мар'іна Горка. У Падблоні все засталося такім, як у расповедзі колішніх дзяцей 30-х. І парк, і прыгожая затока, і утульны стук колаў на чыгуначным мосце праз Цітаўку. Адсюль з-за дрэваў не бачна, што там робіцца па-за раем. Я прысеў на лаву пад старою ліпаю і назіраў, як гуляюць дзеці з паталогіяй апорна-рухальнай сістэмы. Хворыя на цэрэбральны паралюш, паліміяліт ды розныя скаліёзы. Сярод падобных сабе, такіх самых небаракаў, яны не адчуваюць сваёй інакшасці, дурэюць, смяюцца, яны шчаслівыя, як былі шчаслівыя і тыя дзеці, што жылі ў гэтых мурах да вайны. Тым самым дзіцячым шчасцем, якое не залежыць ад эпохі за плотам ці ад хваробы. Седзячы часам у белых штанах за куфлем піва, я ніколі не забываю, дзе знаходзіцца Алесь Юркойць. Абсалютнае зло нікуды не падзелася. Ды ўсё ж наш час адрозніваецца ад таго. Пра кожную несправядлівасць мы можам крычаць у СМІ, хадзіць на судовыя працэсы, рабіць розгалас па свеце. Пакідаючы надзею нашым дзецям, зло канчаткова не пераможа. А зараз поедем в 50-е. Я поеду туды, до заснеженных скалов, где калісьці под лютым конвоем ходил. Я поеду туды, каб ты зноўку мяне не шукала. На раку Колыму я поеду один.
Я поеду туды не ў турэмным вагоне і не ў труме глухім, не ў цяжкіх кайданах. Я туды полячу, быццам лебедь в алмазнай короне. Тузіхоткі мяне паімчыць, нібы птах. Чвэрць стагоддзя прайшло, а прырода ўсё тая. Памірае за сопкай світанак крывы, ты чагосьці ў знаёмым пейзажы, аднак не хапае. Гэта там на гары не стаіць вартавы. Я ўбачу руднік за баракам далёкім, дзе блакітная і сёння буяе лаза. І душа зноў напоўніцца болем і змрокам, і з нябёсаў падзе, як дажджынка, сляза. Я поеду туды не ў турэмным вагоне і не ў труме глухім, не ў цяжкіх кайданах. Я туды полячу, быццам лебедь в алмазнай короне. Тузіхоткі мяне паімчыць, нібы птах. Я поеду туды не ў турэмным вагоне і не ў труме глухім, не ў цяжкіх кайданах. Я туды полячу, быццам лебедь в алмазнай короне. Тузіхоткі мяне паімчыць, нібы птах. Менск горад цікавы. Прычым не гэтулькі для турыстаў, колькі для саміх менчукоў. Асабіста для мяне найбольшае менскае задавальненне не тэатры, і храмы, не музеі і рэстараны, а жывыя ўспаміны карэнных менчукоў, якія паспелі ўбачыць на гэтым самым месцы зусім іншы горад, з іншымі вуліцамі, з іншымі дамамі, нават быццам з іншым паветрам. Старыя менчукі удзячныя апавядальнікі, ці не дзякуючы таму, што адрасы іхнай маладосці страчаныя для іх назаўжды. Дзякуючы пісьменніку Міхасю Херчыку, старыя кадры паваеннага Менску, павільёны блакітны Дунай, чарга ля помніка Сталіну, запоўненыя пад завязку трамваі, чароўным чынам ажываюць. Ну, пригожая была булочка. Можно было заховать, это был бы туристский куток. И он был адметный. У Минску теперь нема таких. Это склепы, это старизну, это история, ковалок нашей истории. Там же был университетский интернат. И там все мы жили, мы все прошли про этот интернат. Там был велизный покой на 18 ложек. Это интернат, но не музей. Он же был легендарный. Одна из первых легенд была связана с тем, что первое поколение выпускников, среди яких были и Володя Шицик, и Женя Курто, и Пимен Панченко, и іншие хлопцы. Вот хлопцы, які вернулись из войны, солдаты, и они со стипендий, со своих пенсий купили, значит, на плясу Воли, в этим головым Дунае, яких тогда по 8 было, купили бочку пива. И прикатили эту бочку в интернат. Самое смешное было не то, что они купили бочку пива, а то, что на 10 человек, які купили это пиво и катили его, ног было 15, а рук было и того менее. Все это были инвалиды, так сказать, войны. И косили они кто мылицей, кто плечом. Так. И усперли на другий поверх по двух велизных пролетах этой старой лестницы. Там же столь была не так, как у нас, там было по 4-5 метров в вышине. Вот они усперли, так сказать, эту бочку пива, выбили шпунт, вот тут
фонтаном, так только подставляли кто тазики, кто там, кто низкий, кто что, поспевали ловить, полова высекла на подлому. Некий студент с доброй подачей вышел на балкон, стал на карачке, а вниже по низу милиционер шел, так он обрахал его зверху. Ласкавый город чистый, як крыница, одетый у зелени лип и тополев. Ну як же мне тобой не гонориться, не полторать, не думать знов и знов. А ви пам'ятаєте соковик 53-го? Пам'ятаю, надзвичай пам'ятаю, невероятно. 5-го, коли поведали про смерть Сталина, 5 соковика, уже на площади я и шел, был такой весенний хлипкий день, под ногами снег уже таял, была слота такая, туман, и коля помника Сталину, стоял уже велизный помник Сталину на центральной площади, уже стояла чарга. Милиционеры уже выровнивали эту чаргу, велизная чарга людей, которые ускладали кветки для этого идола бронзового. И я добро помню старую, такую интеллигентную выгляду, старую, она несла вазончик и все говорила, что вот себе на смерть вот эту кветочку, эту берегла, так вот я на Сталину родному несе. Вечером у педучилища, у вестибюля поставили велизный портрет Сталина, и мы стояли у почестной этой варте. Я, Елевич, Колесник, Ставер, ну все хлопцы вот такие в училище, у педучилища. По-моему, я просто сведомость страсил. Там рухнул коля этого портрета от гора, такого, что уже не продашь. Позднее я стал працевать у редакции дитячей литературы выдавецтва «Беларусь». У нас была вельми хорошая редакция, у нас не было ни одного коммуниста, ни одной женщины. А Шаховец страшенно гонорился этим, это была отдельная редакция. И он и сам был беспартийный, загадчик редакции, Владимир Михайлович Шаховец. И он всегда говорил: нет, у нас ни коммунистов, ни женщин не будет. Але нам прислали на умасование коммуниста. Это был Ір'ян Дзержинський. У первый же вечер мы посадили его с собой и трошки подпивши, и он целую ночь сягал меня по городе и спевал свои песни. Оказалось, что у него 100 песен написано на его словы. Я так само был не вельми свярозы, и я поспращался с ним. Ну не может быть как 100, ну дуже ж багато. Мы заклались на бутыльку, и потом он тягал у меня по всему городу уже цвяроза, а я уже молился, что я проиграл, я уже отдам тебе эту бутыльку. Не, он говорил, лечи 42, и спевал козлиным голосом ночью на увесь сонный Минск. Як там нас милиция не забрала, я не ведаю. Але этой песни, я не умею до этого часу в ушах участь. Зараз поедем в 50-е и 60-е. После дождику небу так просторно, у воде блакит, зеленее медь, в саде городским флейты ды валторны, капельмайстеру хочется взлететь в саде городским, флейты ды валторны, капельмайстеру хочется взлететь. Ах, як помнятся минулые оркестры, не военные, а с былых годов разлилась уся у завулках
цесных зноў мелодыя няма спевакоў разлілася ўся у завулках цесных зноў мелодыя няма спевакоў і жанчыны з намі все яны як панны і цвіце чаромха гэта толькі ім можа лёс шчаслівы нам наканаваны зноў сустрэнемся у садзе гарадскім можа лёс шчаслівы нам наканаваны зноў сустрэнемся у садзе гарадскім ты з мінулага з даўняга адчаю як не скаржуся як там не малю пачарнелымі льецца ручаямі гэта музыка проста ў кроў маю пачарнелымі льецца ручаямі гэта музыка проста ў кроў маю. Быў час, быў век, была эпоха. Геніяльны радок, які я ўзгадваю кожнага разу, гартаючы старыя гадавікі Ліма ці зазіраючы ў энцыклапедыі і даведнікі, прысвечаныя беларускай савецкай культуры. Лепш пра той час і не скажаш. Працягу гэты манументальны радок не патрабуе. Слоўнага працягу. Памяць сама дамалюе карціну эпохі, высокіх прэзідыумах, поўных збораў твораў, службовых волгаў, пераходных чырвоных сцягоў, нарачанскіх лецішчаў, кватэраў на Маркса і Купалы, архвывадаў і прапрацовак, мясцкомаў і партактываў і, вядома, членства в Саюзе пісьменнікаў. Гледзячы на старыя фотапартрэты высокіх членаў гэтай магутнай арганізацыі, я заўжды лавіў сябе на думцы, што не дай Бог застацца пасля смерці вось такім непрыступна эпахальным. І броўка, і крапіва, і шмат хто яшчэ выглядаюць на здымках помнікамі самім сабе. Але помнікі не могуць жыць і смяяцца. Мяне з маленства цікавіла закуліснае жыццё, бо менавіта за кулісамі адбывалася самае цікавае, жывое і смешнае. І шпацыруючы неяк пахмурным восеньскім вечарам па вуліцы Аляізы Пашкевіч, я пагрукаўся ў дзверы паэта Валентина Тараса, бо не ведаю ў Менску лепшага апавядальніка пра тую эпоху. У вакне за сцяной дажджу шэрая ахрамаціна вялікага тэатру, у маленькіх чарках гаючы брэндзі, гасцінны гаспадар са смакам зацягваецца цыгарэтай. З броўкам у меня быў цікавы выпадак, даволі смешны, але ён характарызуе яго як чалавека. Я тады працаваў у «Звяздзе», толькі пачынаў працаваць, недзе першыя месяцы, на галава ў мяне крыху кружылася, столькі пісьменнікаў прыходзіць, славутых, вядомых. І вот аднойчы ідуць вершы броўкі, мне здаюць паласу з вершамі ўжо прыносяць, і Нечыпар Пашкевіч мне кажа: вычытай, падпішы і аддай. Я пачаў чытаць, вершы мне вельмі не спадабаліся і не паказаліся мне недзе нават і непісьменнымі. Я ўзяў аловак і пачаў правіць. Направіў там на полях. Пашкевіч так паглядзеў на эту паласу, паціснуў плячыма, кажа: бяры служебную машину, паязджаю Каралішчевіча да Броўкі, хай ён завязуе паласу. Я прыехаў, сустрэліся, так Броўка запрасіў мяне сесці, узяў эту паласу, кажа таким ціхім голасам: што гэта такое? Я кажу: як што, это ваши вершы? Не. Хто гэта тут накрэмзаў? Хто гэта тут направіў?
Я кажу, это я, Петр Устинович, я хотел вот зрабіць як лепш, вот мне здаецца, паглядзіць. Ён кажа, малады чалавек, хто вам дазволіў дакранацца да маіх вершаў? Хто вам даў права іх правіць? І я наогул не разумею, хто вы такі, адкуль вы ўзяліся, як вы маглі? А я ўсё-таки, я кажу, ну, Петр Устинович, ну, паглядзіце, вот. Кажа, вы, калі будете писать свае вершы, пишите лепш. А мне дозвольте уже писать «Летний плач», так, как я умею. Нічога, все закрэсліваю, візаваць не буду, все як было. Ну, и ён это все позакрэсліў, тады подписал, и до дзвярэй меня проводил, и тады так приобнял и кажа, слухайте, молодой человек, только редактору не рассказывайте про это, бо вам дуже нагарыць, я ж усё ж таки брука. А сами, як я уже сказал, пишите лепш за мяне. Это дай вам Боже. Ён умеў рабіць самыя казачна недарэчныя рэчы з такім сур'ёзным выглядам. Пусціў такую пагалоску, што вось, а тады это быў той час, калі ўсіх апраналі ў форму. Пракуратуру, міліцыю, суды, чыгуначнікаў, служачых розных міністэрстваў, усіх літаральна апраналі ў форму. Так вось Макаёнак пусціў пагалоску, што ён это уже ведае дакладна, ему па сакрэце ў ЦК сказалі, что уводится форма для письменников, звание. Правда, паколькі это письменники, звання шарагоўца не будзе. Будзе пачынацца адразу з малодшага лейтенанта. Ну, а там уже таксама, кажуць, будзе нейкая градацыя, поўны генералцы. Ну, і нейкі там мундур, прыдумваецца такі вот падсюртук, як некалі хадзілі да рэвалюцыі. А на пагонах будуць скрыжаваныя пер'і. И что уже распрацоўваецца спіс, кому якія. И что вы думаете, сур'ёзныя дарослыя люди клюнули на гэта и, значит, пытаюць, Кириенко пытается. Это я добра памятаю, я при этом присутнічаў. Здаецца, у Полами это было. Ну, а мне якое званне буде? Так Андрей каже, здаецца, капитан. А чему капитан? Он каже, ну я не ведаю, чему. А ты кто? Ну, мне казали, что я нібыта майор. Так чому ты майор, а я капитан? І там яшчэ нехта, і на поўным сур'ёзе пачалі абмяркоўваць, і што ці варта гэта наогул рабіць, і ўсё. А тады Маузон, ён быў прыяцелем, правда, Макаёнка пытаецца, ну ладно, Андрей, ну скажи мне, а хто я буду? Андрей на яго паглядзеў, кажа, ты знаешь что, табе наогул ніякага звання не прысвояць, табе просто памяняюць псевдонім. Ты будешь теперь не Аркадь Маузон, а Публий Овидий Маузон. И тут все грохнули, и все зразумели, что это жарт, прикол, как теперь кажется. Ведаете, я так само привез на визу некий материал Звездовский Шемякину. Сядзім, ён читая, і раптом уваходить його жонка, нябожчиця Маша. І каже, Ваня, на хвилиночку. Каже, ну що тобі? Ваня, там от продаються китайські ковдри, дуже пригожі. А скільки коштує така ковдра? І вона називає нейку суму, я не пам'ятаю, по тих часах вельми велику. Він каже, ну що ти звар'ятіла такі гроші за ковдру платити? А тоді вона тихенько каже, а брелиха купила. Такая пауза. Шемякин каже, ну добре, ну може одну і купимо. І полез у шуфляду за грошима. Як
шкада, што трэба сыходзіць, не злоўжываць гасціннасцю гаспадара, бо геніяльнага актора хочацца слухаць бясконца. Парадныя фасады Менску ўжо не выглядаюць такімі строгімі і халоднымі, і рэч тут зусім не ў брэндзі, а ў жывой весёлай эпосе, да якой яшчэ хочацца вярнуцца не раз. Бо рукапісы можа і не гараць, а вось словы могуць забыцца. Мне казали, что мне мои коллеги со «Свободы» мне подрыхтовали некий сюрприз. Я просто мучаюсь. Так? Поважаний Змітер, день добрий. Я вельми вам удячний за вашу новую книгу. Дякую вам велике. І читаючи вашу книгу, я зрозумів одно, що я повинен поважать русских уже только за то, что у них есть таки наш Змітер Бартосик. Вельми вам удячны, вам и вашей семье, и вашим деткам, и привите мои найлепшие пожелания для всех у вас. Спамага для вас, Александр Сологуб з Тулузы. Живе Беларусь. Дякую. Дякую, приємно. Приємно, що мене будуть читати у далекой Тулузе. Так, ну зараз я почитаю уже своих текстов. Я, так бы мовить, скористаюсь службовым становищем, так? Вот, потешу самолюбство. Блоги на «Свободе» читают мало, а тем больше хочется самому. Вот. У Вологду я приехал на фестиваль поэзии «Рубцовская осень». З усей России раз на год тут збираются прихильники Николая Рубцова, каб читать ягоные верши, ды спевать песни. Я был на фесте одиным замежным гостем. И як заморский гость спевал по-заморску. Песни на верши Рубцова у перакладзе Скарынкіна і, здаецца, меў поспех, дзякуючы незнаёмаму гучанню знаёмых радкоў. У Вологде я который ўжо раз нацешыў вока цудоўнай драўлянай архітэктурай, але найбольшыя ўражанні мне падарылі валагодскія таксісты. Таксі тут вельмі танныя і зручныя, прыязджаюць праз лічаныя хвіліны. Першы мой таксіст аказаўся сацыёлагам. 40-гадовы, невысокі, спартовы. Разгаварыўшыся пра палітыку, я згадаў пра славутыя 86% за Путіна. Кажаце, 86? А я вырашыў правесці сацыялагічнае пытанне ў сваім аўтамабілі. Людзі з таксістам размаўляюць больш адкрыта, чым з незнаёмымі сацыёлагамі па тэлефоне. І як вы думаеце, які працэнт маіх кліентаў за Путіна? Ну, кажу, напэўна, не 86, неўжо 50. Холодно, отказывает таксист. Может, 40? Один. С 200 клиентов только один. Да и то и нейкі пришибленный. И якую ж выснову можна зрабіць з вашага сацыялагічнага даследавання? Не переставаў дзівіцца я. Ну, якую выснову можна зрабіць з майго сацыялагічнага даследавання? Да закалебал ты всех, дядя Вова. Вось і вся выснова. Другого таксиста я б назваў арыстакратам. Гэта быў малады, хударлявы, з тонкімі рысамі твару чалавек з глыбокім грасіраваным «ра». Ён вымаўляў сваё французскае «ра» як расейскае дваранства эпохі Александра Пушкіна. Арыстакрат быў на ладзе. Таму і размова ў нас зайшла пра аўтамабілі. Паскардзіўшыся на свой стары «Опель», я выказаў асцярожную надзею набыць новае расейскае аўто. Далей адбыўся такі дыалог. О, я бы вам не советовал брать российскую машину. Скажите, а вы патриот России? О, да, конечно, я патриот России. Но почему же вы, патриот России, мне не советуете брать российскую машину? Ну что тут может быть непонятного? Потому что она сделана нашими русскими руками.
Канчаткова пакарыў мяне мой арыстакратычны рамізнік, калі мы развітваліся за такую каштоўную параду пра расійскі аўтапром. Я працягнуў яму п'яную руку і ў адказ пачуў: «Ой, извините, я руки вам не подам, я очень брезгливый». Пасля таких поездок мне, вядома, не терпелася даведацца, а хто ж будзе трэці. Трэці не падкачаў. Гэта быў 30-гадовы, подтягнуты брунет з акуратнай бородкой. Ну, везите заморского гостя к Кремлю. А адкуль заморскі гость? З Беларусі. Ну, не такі ўжо і заморскі. Усе мы русічы. І праз якую хвіліну? Які цяпер год? У якім сэнсе? Збянтэжыўся я. У вас ці у нас год? А вы подумайте. Ну, калі браць ад стварэння свету, правильно. Зараз менавіта 7526 год. А вы ніколі не задумываліся, чаму Вялікая Кітайская сцяна пабудаваная пасярод Кітая і чаму яе байніцы накіраваныя ўнутр краіны? Можа, яе будавалі не кітайцы? Менавіта! Гэта пабудавана славянамі-арыйцамі, стваральнікамі самай старажытнай цывілізацыі сусвету. Далей усю дарогу до Вологодскага Кремля я слухаў фантастычную лекцыю пра великае мінулае славян-арыйцаў і не менш захапляльную іх будучыню, прычым гібеючыя драўляныя палацы вологодскіх купцоў, што праносіліся за вакном, сведчылі пра заняпад больш маладой цывілізацыі. Да ролі Крыму ў лёсе арыйцаў не дайшло, бо мы прыехалі. Апошні таксіст вёз мяне на вакзал. Здаравенны вясковы дзядзька з вологодскім оканем в роце, з цаглінамі ручышчамі ды суровым позіркам і з трэснутым шклом у раёне пасажырскага сядзення. Я чалавек не канфліктны, але неяк сеў да мяне адзін масквіч. Як, кажу вам, Вологда? Ды, кажа, рэдкая дзіра. Давно не бачыў такога піпца. А нічога, кажу, што я вологодскі. Ну, кажа, спачуваю вам, што жывёце в такой жопе. Я чалавек не канфліктны, але гляжу, этот козёл московскі не прышпіліўся. Ну, я цой душы на чырвонае святло па тармазах, а яшчэ крыху рукой дапамог яму паскорыцца. Шкло мне разбіў, крывёй сваёй панель загадзіў. Так, кажу, ты мне заплатишь за поездку, за новое шкло и за чистку салона. Не? Тогда едем зараз до меня в вёску, там у меня погреб глубокий, прохладный. И что, все заплатил, кольки трэба. Коли уже подъехали до вокзала, неконфликтный человек задал свое любимое пытание и мне. А я к вам, Вологда. Это один з найцікавейшых гарадоў на нашай планеце. З радасцю адказаў я, адказаў, паверце, ад душы. Задумлялася такая рубрика про тараканов. Ну, таракан это нейкая бздура, якая жыве ў галаве. У беларусаў много засталося савецкіх тараканаў. Мужчынскі таракан нарадзіўся пасля смерці савецкага звароту таварыш, а жанчыны ў беларускіх савецкіх гарадах і да таго былі жэншчынамі. Асабліва таракан стаў заўважным, калі жыхары Беларусі масава паехалі ў Польшчу, дзе нават вадаправодчыкі і тыя паны. Помню польскую показку з 90-х гадоў. Ранішняя Варшава, па вуліцы вяртаецца пасля цяжкай працы асенізатар, з жалезным тросам на плячы, увесь, самі разумееце, у чым, насустрач яму ідзе змораная працай прастытутка. Размазаная памада па твары, пацекла туш. Прастытутка, пацвельваючы, пытаецца ў асенізатара: «Ктура годзіна, пані гувняжу?» Асенізатар ветліва: «Шуста годзіна, пані блядзіна». Змагаючыся з гэтым палавым тараканам, гэта значыць адказваючы зваротам на зварот, я не раз трапляў у самыя розныя і не заўжды вясёлыя сітуацыі, у якіх не раз было сорамна за сябе. Памятаю, калі адкрыўся клуб «Гудвін», яго адміністратарка, высокая вамп-блондинка, подказала мне, где гардероб. «Сюда проходите, мужчина». «Спасибо большое, женщина». «Я девушка». Ну, навошта такие подробязности? «А как же мне вас называть?» «Ну, коли вам зручно по-русски, тогда господин». И тут яна нечакана взорвалась: «А вы мне не господин, а я вам не рабыня».
Ну, дык мы можем поменяться ролями, сорвалось у меня с языка. Даремно я гэта сказал. На яе віскат прыбег сам гаспадар клубу Кузін і доўга яе супакойваў. Памятаю, як одна украинка за Львова, 40-гадовая прыгажуня, што пераехала да мужа ў Менск, казала, смеючыся: у Львове я была пані, а тут стала девушкой. Асабліва такі люстраны зварот уводзіць у ступор людзей у форме. Неяк на стадыёне, праходзячы праз рамку, я пачуў ад міліцыянта: «Мужчина, а содержимое карманов?» На что я отказал: «Мужчина, спасибо. Что ж еще вам показать, мужчина?» Зірнуўшы на міліцыянта, я зразумеў, што сказаў нешта. Па ягоным збянтэжаным твары можна было падумаць, што ён не зусім мужчына. Мой даўні прыяцель, які першым распачаў гэтае змаганне, гэты пошук адэкватных зваротаў да суграмадзян, вярнуўся такі да таварыша у зваротах да мужчын. Прычым вымаўляе гэтае слово з працяглым расейскім «ща» і з моўніцкім выразам на твару. «Скажите, товарищ, я правильно иду?» «Спасибо, товарищ». Больше за все к этому звороту радуются люди в форме. До женщины он додал только одно слово – «доброе». Але як яно дзейнічае? Я был сведком автобусной интермедии. «Скажите мне, добрая женщина», – тихо и ласкаво продекламовал приятель до засиродженной своими клопотами немолодой кабеты. Довезет ли меня этот роскошный автобус до железнодорожного вокзала? Твар кабеты заиграл с дивленной усмешкой. Вы хотите узнать этот автобус до вокзала? Вы чудесно меня поняли, добрая женщина. Отказал он ласкавым баритоном. Ага, с вачыма полными сарамливой удячности отказала кабета. Спасибо тебе, добрая женщина. Другі прыяцель, беларускамоўны жыхар заходнебеларускай вёскі, адмовіўшыся ад таварышаў і женшчынаў, да паноў і спадароў у зваротах да суседзяў калгаснікаў не прыйшоў. Спыніўся на нейтральным «шаноўны». Як жыццё, шаноўны? Што новага ў горадзе, шаноўнае? У выніку ён сам назаўжды стаў шаноўным. Гэтае слова зрабілася ў вёсцы ягонай мянушкай. Прычым не толькі ягонай. І жонка ягона стала шаноўная, і дзеці ягоныя шаноўныя, і нават сабака ягоны, і той для аднавяскоўцаў стаў шаноўным. Вунь шаноўны пабег. Прычым крыўдаваць шаноўнай сям'і, а гаспадару ёй сур'ёзны, прыгожы, салідны, не петушчы не выпадае, бо па суседстве жыве сусед, якога вёска наракла шалёным, бо нервовы, худы, петушчы і мацюкаецца без меры. І жонка ягона стала шалёнай, і дзеці з шалёнымі, і нават сабака з катом. Так і жывуць побач шаноўны з шалёным. Шаноўны шануецца, шалёны шалее. Ты доўга будзеш здзеквацца з людзей, нервова кажа мне жонка пасля чарговага крамнага канфузу. Дзяўчына табе дапамагчы хацела, ты ее зноў женшчынай абхаміў. Ну не прынята тут па-іншаму. Пан ты, блин, яснавельможны. Вунь пайшоў мужик. Як мне его называть? Які он мне шаноўны, які яшчэ пан? І не спадар ён ніякі. Мужчына і мужчына. Але ж дастаткова прамовіць нават у думках беларускае слово «жанчына» ці «дзяўчына», каб адчуць, што звароту не атрымліваецца. Зваротам можа быць толькі женшчына. Беларуская мова супраціўляецца, як і любая іншая, дзе ў зваротах пануюць фрау, мадам, мсье, містер. У дарослых нацыяў анатомія даўно разышлася з этыкетам, ці нават не сустракаліся ніколі. Таму, каб не крыўдзіць болей дзевушак, пераходжу на цёценьку. Таракан, заходний таракан. Таракан стары,
народжаны ў часе падзела ў Рэчы Паспалітай, ускорблены лепшымі пёрамі Расіі ад Пушкіна да Тютчева, падмацаваны польскімі цывільнымі ды нямецкімі вайсковымі ўладамі. І хоць жыхары Беларусі давно карыстаюцца народжанай у нетрах Пентагону тэхналогіяй GSM, і хоць узброенага заходняга вайскоўца апошні раз бачылі толькі па дарозе на свяшчэнную гару Акропаліс, куды дабіраюцца на заходніх мерцах і фордах, пакінуўшы Волгі з масквічамі ў страшных снах, і хоць цэны з заробкамі лічаць выключно у зеленых, не забудут цудоўны диалог на рынку помеж покупником-российцем и гандлером-белорусом. А сколько это будет в российских рублях? Вы находитесь в Республике Беларусь, потому будьте любезны все рассчитывать в долларах США. Але все это не замінае варожа-заходняму таракану жить у беларускай голове. У гэтага старога таракана ласкавае жаночае імя – Ната. Цягнік Гомель-Рыга. Вагон-ресторан. Я стою перед стойкой по пиво. Передо мной высокий, объемный, кучерявый блондин, пижон у темных дорогих окулярах и с навушниками в уши. Размаўляе пижон з нейкім робленым прибалтийским акцентом, як у анекдотах про эстонцаў. Не клюёт, кажа другі сын праз паўгадзіны, пасля не клюёт першага сына. Праз гадзіну вступае бацька, много трындзіць, вот і не клюёт. Пижон замаўляе 100 грамм коньяку і баночку рижских шпрот. І далей гэты эстонец сам стварае анекдот. Буфетчица, видать, российская рижанка, весело подыгрывая клиенту: «О, я вам не советую брать рижские шпроты». «О, — оживляется пижон, — почему вы мне не советуете брать рижские шпроты? Они, извините, не очень свежие». «О, я читал в русских газетах, что, покупая баночку рижских шпрот, вы поддерживаете латышских легионеров СС. Знаете, я очень хочу их поддержать». З буфетчицы усмешку як рукой зняло, а пижон тым часам сеў за столик, надел навушники и выпил коньяку. За суседнім столиком сидели 3 суворые мужики, явно з нейкага силового ведомства, цяжкія позірки з-пад цяжкіх павекаў, выпили не чокаючись, некага поминаючы. И тут один з силовиков махнул рукой у бок эстонца. «Извините, — широко усмехнулся эстонец, достаючи навушник, — вы з Европы?» – спытал суворый силовик. «О, да, я из Европы», – отказал эстонец и надел навушники. Праз хвилину, калі кожны выпил свои черговые 50 грамм, сбоку силовиков и снова помахали. «Простите», – эстонец снова вынял навушник. «Ну и что дала вам эта НАТО?» «О, Североатлантический альянс является единственной вооруженной гарантией нашего суверенитета. Простите». И он снова заткнул навушник и налил себе коньяку. А далей отбылося нечаканное. Не, а что конкретно вам дала эта НАТО? Вот вы вступили в НАТО, и что лучше вам стало? Но мы еще не вступили в НАТО. Мы только собираемся в него вступать. Расстегнул эстонец твар у штучной зубастой усмешцы. Как не вступили? Не унимались силовики. Вы из какой Европы? Латвия, Эстония? И тут эстонец приспустил черные окуляры, прибрал усмешку и, глядячи просто у вочы силовикам, повольно и без акценту сказал: «Минск, Беларусь, ваше здоровье». Выпил апошні кілішак и вышел из ресторана. А я с задовольнением назирал, як тяжко подыхал таракан у 3 силовых головах. Торгаўся ў мозгах, валтузіўся, прыносячы сваім гаспадарам немалыя пакуты ад спалучэння неспалучальнага. Але здох. Силовики больше не пили, не размаўлялі, моўчкі доехали до Менску, где все мы и вышли. Сказаўшы аднойчы, што глыбіню сваёй думкі можна выразіць толькі з дапамогай расейскай і ангельскай моваў, наш кіраўнік не пацвердзіў гэтую сентэнцыю хоць якім словам на мове Шекспіра, чым выявіў чарговага таракана. Часам беларусу явна не хапае гэтых 2 вялікіх моў, каб не трапіць у няёмкае становішча. А яшчэ замінаюць моўныя стэрэатыпы, якія самі прагаворваюць і за прыбалтыйскіх нацыяналістаў, і за агрэсіўных неграў. Вільня, кавярня стыклю, утульны падвал, дзе мы сядзім невялікай кампаніяй. Я, мой сябра Кастусь, ягоная жонка Наталка, побач з нашым столікам літоўскае трыо.
скрипач, баяніст ды басіст граюць ды пяюць літоўскія народныя песні. Мы з Кастусём ужо добра ўзнялі градус сваёй крыві і спыняцца, вядома, не збіраемся. Раптам мой таварыш вырашыў паўдзельнічаць у музычнай імпрэзе. Зараз я вам перакладу, пра што яны пяюць. Кольнуўшы чарку старкі, падміргнуў Кастусь. Ты што, знаеш літоўскую? Крыху збянтэжана паглядзела на яго жонка. А то, усміхнуўся сябра. І пачаў, так бы мовіць, перакладаць зробленым прыбалтыйскім акцэнтам, даволі гладка потрапляючы у тэмп вясёлай літоўскай песенькі. Как радостно сегодня в нашей хате, музыка и танцы с утра до вечера, всем гостям мы рады, весело скворчит на плите наша сковородка. Милый, с усмешкой сказала жонка, ты можешь перекладать крыху тишей? Нас могут пачуць літоўцы. Конечно, дорогая, отказал сябра и пачаў догонять своим перекладом другі куплет. Посмотрите, кто к нам пришел, это же русский. Какая у него винтовка, какие у него сапоги, какая фуражка. Весело скворчит на столе наша сковородка. Любимый, уже больше нервово мовила жонка, збаў децибелы, нас могут пачуць літоўцы. Але сябру было уже не спыніць, и он кульнул яшчэ чарку и поспел на третий куплет. Чьи там валяются в углу сапоги, чья это лежит винтовка, некому на ней больше стрелять, весело скворчит на столе наша сковородка. Наталку было уже не стрымать. Заткнись, сволочь, нас услышат литовцы. И тут до нас повернулся от соседнего столика сивый худорлявый пан. Не волнуйтесь, литовцы вас услышали. Нам очень понравился перевод. Хоть это всего лишь песенка про праздник урожая в деревне. Другі выпадак з моўным непаразуменнем адбыўся з маім таварышам у горадзе Парыжы, куды Кастусь з Наталкай выправіліся на каляды. Начное парыжскае метро. У вагоне толькі мае сябры едуць з парыжскай ускраіны да хаты ў цэнтр. Раптам на чарговай станцыі у вагон урываецца хеўра чорнаскурай моладзі, і адзін з мурынаў, паказваючы пальцам у бок белай пары, пачынае нешта крычаць. Прычым, чым гучней ён крычыць, тым больш выразней яго разумее мой сябра. Ну, што можа крычаць белому чалавеку ў начным метро чорнаскуры? Словы перакладу самі складаюцца ў галаве. Ну все, конец вам, белые собаки. До наступной станции живыми вам не доехать. Молитесь. Для вас эта станция апошняя. Товарищ глядзіць на жонку франкафонку, якая стомлена пазяхае, і якая зусім не чакае, калі ж з'явіцца наступная станцыя. Милая, звяртаецца товарищ да жонкі, ці ты разумееш, што крычыць гэты нігер? І Наталка, пазяхаючы, адказвае, што ён крычыць, што хутка каляды, што Бог ёсць любоў, што яны все нас любяць, і што всім нам жадаюць шчаслівых святаў. Третий выпадок непоразумения с моим сябром отбылся у далекой Америцы, куды Кастусь, на той час менеджер по продажу тракторов Беларусь, приехал у бизнес-школу. На пытанне про род заняткаў у чикагскім аэропорте мой сябра вырашыў адказаць не просто по-ангельску, а по-американску, нават по-супер-американску. И замест того, как просто сказать «I'm drug dealer», ён, напружыўшы моўны аппарат, вымовіў «drug dealer», отчего ихняя помешанница выразно почула drug-dealer. Американская тетя с приязной усмешкой перепытала, «Ти сапраўды? Are you drug-dealer?» На что мой товарищ радостно подтвердил, «Yeah, I'm drug-dealer». Далее его отвели в особный покойчик, куда набилось человек 10 службовцев у форме и у цивильным. Все страшные ФБРщики и ЦРУшечки аэропорта хотели поглядеть на такого шчырага и отвязанного драг-дилера. Далее адбыўся прыкладна такі дыалог. Ваша специализация колеса. Мэта вашей поездки в США повучиться у мясцовых драг-дилеров. А что, у Беларуси нельга повучиться? Ну, у Беларуси мы только робим первые кроки.
А тут, у Злучаных Штатах, гэты бізнес ідзе давно. Нашим драгдилерам до ваших яшчэ расці і расці. Тут ЦРУшники с ФБРщиками пачалі сумневаться у шчырасці загадкавага пассажира. Вы можете намаляваць тое, что вы продаете? И дали ему аркуш и оловок. И Кастусь гордо у детсадовским стиле намалевал им трактор. Are you drug dealer? Yes. Welcome, United States of America. Один мой гомельский сябрук, той, якому я в свой час присвятил песню «Заведи меня, сябра, в запой», казал: галоўнае ў гэтым жыцці чысціня мовы. Я доўга не мог зразумець, пра што ён, але з гадамі пачынае даходзіць. Рэлігійны таракан нарадзіўся не ў савецкі час, бо да хрысціянства ён мае апасродкаванае дачыненне. Гэты таракан бліжэй да паганства, да боязі д'ябальскіх лічбаў, да сурокаў і прымхаў. І аднойчы я стаў сведкам, які гэта таракан страшны. Звычайнае аддзяленне Беларусьбанка. Мы з Кастусём стаім у невялікай чарзе. Таварышу трэба заплаціць за камунальныя паслугі. Дачакаліся, заплатілі, але кассірка не спяшалася вяртаць рэшту. Не хацеце ли купіць латарэйны білетик? Спыталася дзяўчына, дарэмна яна гэта спыталася. Сябра патрэбных словаў у кішэні доўга не шукаў. Не должно истинному христианину покупаться на уловке лукавого, ибо суетные надежды на неправедный выигрыш отвращают нас от благодати Господней. Бедная кассирка застыла у окенца с дурноватой усмешкой. Але тут товарищ зауважил напудранную бабульку в старым капелюшику, что стояла у чарзе за им, и просто внимала ягоным словом. Кастусь, забираючи решту, заговорил гучней. А неправедный выигрыш только утверждает нас на пути греха. Товарищ был уже готовы адысці ад кассы, але у яго учапілася гэтая шапакляк. Сынок, я уже сколько раз покупала эти билетики бесовские. Не допустивши на твар ніводнай лишней эмоции, товарищ пачаў вучыць старую жыццю. А сходи-ка ты, матушка, во храм, и только в искренней, покаянной молитве, может, очистишь ты душу свою от антихристовой лжи. Між тым, у банкаўскім аддзяленні нешта адбылося. Нешта адбылося. Народ, які дагэтуль напаўняў прастору лёгкім шумам размоваў, раптам замолчал. Все слухали проповедника. Все вочы были скіраваныя на Кастуся. Пагаварыў ён яшчэ хвілін 5 и мог бы им загадать на колени грешники. На колени грешники. И я упэўнены, устали бы все, а трэба было б, спалили бы к чортовой матери всю гэтую збіркасу разом с тымі бесаўскімі билетиками. Успамінаючы гэтую гісторыю падчас вячэры у менскім рэстаране, Кастусь задумаўся, а не іначай бабуля зараз расказвае, што ходзіць па мінскіх збіркасах. Кастусь паглядзеўся ў рэстараннае люстра, думаючы, як сябе назваць, прыгладзіў густую рудаватую чапрыну. Ходзіць па збіркасах отрак златакудрай. Дякую Богу, кажу, что только по збіркасах. Апошние тексты, каб не мучить вас болей. Як я быў кіроўцам у Анімпадыстава. Аднойчы прагучаў званок ад Міхала Анімпадыстава. Мы не былі сябрамі, тым больш блізкімі сябрамі. Для мяне гэты чалавек ад 97-го году быў зоркай, самай сапраўднай зоркай. Таму я палічыў бы за гонар любую прапанову. Патрэбна было звазіць у Віцебск да Шагала 2 галандскіх радыёжурналістаў. Каму не позвоню, кажа Міхал, ніхто не можа. У Клінава машына старая, пачатку 90-х гадоў, у некага часу не стае.
Ну, моя машина, вядома, не такая, кажу, старая, як у Клинова. А что у тебя? Волга ГАЗ-21, 61 года выпуску. Я думал, что зараз повисне пауза и ветлівая адмова. Але у Михала марка аппарата перасоўвання выклікала сапраўднае захапленне. По Беларуси мы поедем на самым кинематографичным советским авто, да еще зробленым у год полета Юрия Гагарина. Як заўжды я спазніўся. Пад'язджаючы да гатэлю «Планета», я заўважыў, што галандскія калегі, два 40-гадовыя падцягнутыя мужыкі заўважна нерваваліся. Але пабачыўшы бліскучую скульптуру аленя на капоце, раздражненне змянілася весёлым недаверам. Ці да імчыць вось нас гэты алень да Віцебску. Радыйшчыкі залезлі на заднее сядзенне і зрабілі тое, што робяць усе, хто ўпершыню сядае на спружынную таўшчэзную канапу 60-х. Вернуліся ў бесклапотнае дзяцінства. Гэта значыць, пачалі разгойдвацца з непасрэднымі усмешкамі на немаладых тварах. Паколькі віцебская трасса не вылучаецца гладкасцю, а старыя рэсоры пругкасцю, радасць нашых гасцей ахоплівала даволі часта. Але пад самым Віцебскам адбылося тое, пра што я чытаў толькі ў зводках ДАІ, ніколі не прымерваючы гэтай гісторыі на сябе. Стаяў пагодны летні дзень, на небе не аблачынкі, пейзажы за вакном ад лагойскіх пагоркаў да лепельскіх лясоў, нібы турыстычныя паштоўкі. Па захопленай размове за спінай на незнаёмай мне мове я з задавальненнем разумеў, што Беларусь гасцям цешыць вока. Маё вакно было максімальна адчыненае, бо кандыцыянер у ГАЗ-21 не прадугледжаны. І вось на даляглядзе паказваецца белае аўто, якое па сустрэчнай паласе імкліва набліжаецца да нас. Аж занадта імкліва. За лічаныя секунды аўто праяўляецца ў новы беласнежны «Мерседес». Сустрэчная паласа цалкам свабодная, Мэрсу нічога не перашкаджае. Але метраў за 500 ён пачынае выязджаць на нашу палову дарогі. Я еду свае максімальныя 90, чакаючы, калі сустрэчны вернецца на сваю паласу. Але секунда, і ён ужо залез з паловай кузава. Секунда, і ён ужо нясецца в лоб по пустой дарозе. У наступную секунду я, не спыняючы хуткасці, максімальна зыходжу з дарогі, і мы сутыкаемся бакавымі люстэркамі. Жалезная аправа майго люстэрка адлятае, а аскепкі шкла ляцяць праз акно назад, туды, дзе весела балбочуць нашы госці. Той шалёны мэр з кулею паляцеў па сустрэчцы, а я паволі праехаў па ўзбочыне і спыніўся. Паглядзеў на Міхала, што пабледнелы сидзеў побач. Ён бачыў усё гэта ад пачатку. Ведаеце такі штамп «нервова закурыў дрыжачымі рукамі». Дык вось, штампы не хлусяць. Вельмі дрыжачымі рукамі мы вельмі нервова закурылі. Прычым замежная балбатня з задняй канапы не перарывалася. Мы сядзелі і моўчкі курылі, гледзячы на залітую сонцам маляўнічую трасу. Госці тым часам здзівіліся. Чаму стаім? Мы зламаліся? Яны нічога не заўважылі. Шкло ад люстэрка. Мы з Міхалам выцягнулі гасцей вонкі і сталі іх аглядаць. Ніводнага парэзу, ні драпінкі. Але за канапай вся паліца пад заднім вакном была усеяная аскепкамі люстэрка. Дробнымі, буйнымі, вострымі, і ні адзін не трапіў у людзей. Міхал, перакладзі ім. Вось яна, сапраўдная беларуская гасціннасць. Назад я вырашыў ехаць праз Воршу па 4-палоснай аўтамагістралі, не захацеў выпрабоўваць лёс другі раз. Недзе за талачыном я пачуў брыдкі гук жалеза аб асфальт унізе. Глушитель зляцеў са скабы і вісеў на трубе. Я спыніўся, все выйшлі і з цікавасцю назіралі за мной. Ніхто не разумеў, што адбылося. Я адкрыў багажнік і дастаў гітару. Пасля Міхал мне распавядаў змест іхняга дыялога. Што ён збіраецца рабіць? Граць на гітары? Я паклаў інструмент у багажнік, кінуў чахол на зямлю і залез пад машыну. Сарваў тую нешчасную скабу і шпульнуў яе. О, наш кіроўца знайшоў і выдаліў непатрэбную дэталь. Затым я вылез і ўзяў гітару ў рукі. О, зараз у гонар удалага ремонту наш кіроўца спяе нам нейкую песню.
Я тым часам зняў басовую струну і зноў нырнуў пад машыну, каб гэтай тоўстай струной прымацаваць трубу глушителя. Гэта лепшы аўтамабіль у свеце, рамантуецца ўсім, што ёсць пад рукамі. Пасля чаго мы пакацілі ў сталіцу ўжо без іскраў і скрыгату. Галандцы, судзячы па іх ажыўленай гутарцы, былі ў захапленні. На развітанні мы выкурылі яшчэ па цыгарэціне на вечаровай вуліцы Голубева. Ну, дзякуй за падарожжа, усміхнуўся Міхал. Я здагадаўся, што сумна не будзе, але каб настолькі не сумна. Напэўна, жыць будзем доўга. На двары стаяў цёплы ліпень 2005 года. И, да. Песня на верш Всеволода Стебураки, моим сябрам. Я вулками пройдуся по листи, по снезе и по высохлым асфальте, по успоминах, схатках и по памяти, по усім, по чым няможна не пройсти, по успоминах, схатках и по памяти, по усім, по чым няможна мне пройсти. Я в ваши окны буду заглядать, шукаючи агеньчика ці знічку. Калісьці мелі мы такую звычку, до раніцы дзвярэй не зачыняць. Калісьці мелі мы такую звычку, у дом гостиный их не зачынять. Пойду тягаться, потягнуся ісці по вулицах веселой молодости. Сустрэну невымоўнае там штосьці, усё, што пагублялася в жыцці. Пазнаю, запрашу сабе на госці усіх, каго згубіў я па жыцці. Мы сядзем усе за столікі кафе, замовім тое, што пілі звычайна, і зноўку пасябруем так адчайна, што хоць у бой, хоць на аўтадафе, і зноўку пасябруем так адчайна, што хоць у бой, хоць на аўтадафе. Я вулками пройдуся по листи, по снезе и по высохлым асфальте, по успоминах, схатках и по памяти, по усім, по чым няможна не пройсти, по успоминах, схатках и по памяти, по усім, по чым няможна мне пройсти. Дякую вялікі, што прыйшлі. Дякую. Мне здаецца, у нас сёння все атрымалася.
Я адчуваў, што вам не сумна. Дзякуй вялікі. Ну што, а зараз пойду займуся цяжкай працай. Пісаць-то размучыўся.